Я кінуў паперу ў поліэтыленавы пакет і выкінуў яго ў сметніцу ў нашым пакоі. «Но гэта нам зусім не дапамагае», — сказала Стэфані. «Гэта моя віна, Стэфані. Я не павінен быў чытаць ніводнага з іх, як і казаў мой бацька. Гэта моя віна, што ўсё гэта спраўдзілася». Што калі газета прадказвае будучыню? Тады не мае значэння чытаць іх ці не. Ад гэтага я адчуў сябе крыху лепш. Раптам я ўспомніў адну рэч і выбег на вуліцу. Мы былі на другім паверсе. Наш пакой выходзіў на калідор з балконам. Я быў рады. Там на небе вісела нешта падобнае на зоркі. За выключэннем таго, што яно было ярчэй за любую зорку, якую я калі-небудзь бачыў. «Ну, прывітанне ідэальная істота», — сказала Стэфані.